Ён стаў першым, хто даследаваў Вавілон, заснаваў універсітэт, і ўсё гэта таму, што аднойчы ён раскапаў на могілках чэрап і сустрэў прывіда. Вільня. Студэнт-медык Максімільян Рыла для сваіх досведаў выкапаў чэрап. Жартам схаваў яго пад ложкам сябра. Ноччу сябар убачыў прывіда. Рыла не паверыў, лёг на яго месца, і прывід манаха прыйшоў да яго. Прывід папярэдзіў: застанешся ў Вільні, сашлюць у Сібір. На наступны ж дзень Рыла кінуў усё і збег у Італію. Ён ступіў у ордэн езуітаў і адправіўся на ўсход. Там ён стаў першым еўрапейцам, хто пачаў даследаваць руіны старажытнага Вавілона, а знаходкі адпраўляў у музей Ватыкана. У Бейруце ён заснаваў калегіум, які пазней ператварыўся ва універсітэт святога Іосіфа, а памёр ён ужо ў Афрыцы, узначальваючы місію ў Судане. Так адзін раскапаны чэрап на віленскіх могілках назаўжды змяніў лёс і пахаваў беларускага генія побач з фараонамі.